З усёй колькасці паступіўшых на экспертызу падазроных рэчываў 330 расліннага паходжання. Гэта пераважна канапля і макавая саломка. І толькі 30% з гэтай колькасці – сінтэтыка. Паток небяспечных раслін нарастае з наступленнем летніх месяцаў, калі іх можна атрымаць у прыродзе. Той жа мак і канапля сустракаецца амаль паўсюдна, хаця з іх пасевамі і вядзецца барацьба пад кантролем супрацоўнікаў праваахоўных структур. Многае да нас вязуць за межа вобласці рэспублікі, як гэта было нядаўна ў Каменецкім раёне, калі грамадзянін Польшы спрабаваў рэалізаваць звыш 300 таблетак экстазі і быў затрыманы. І вось новае затрыманне партыі наркатычных рэчываў расліннага паходжання, цяпер у Пінскім раёне. Примером является последний случай. В Пинске изъята крупная партия вещества растительного происхождения. В настоящее время пинскими экспертами проводится их исследование, проводится химическая экспертиза. В настоящее время исследовано более 20 килограмм этого вещества, и в результате экспертизы установлено, что это вещество растительного происхождения, которое содержит в своем составе семена растений рода мак, не являющиеся наркотическим средством, и высушенное вещество, содержащее опасное наркотическое вещество маковой соломы. Общей массой более 23 грамм. Ведется следствие. Юрий Печур, Роман Филютиш, телерадиокомпания «Брест».